Вітаю, гэта Пік Свабоды. Мы расказваем пра асноўныя падзеі тыдня. З вами Дмитрий Гурневич. Літва зменшыла ахову Святланы Ціханаўскай. Мы будзем разбірацца, што ўсё гэта азначае. Ці стане новай стратэгіяй апазіцыі да дыялогу з Лукашэнкам. Беларусь павялічвае пастаўкі паліва ў Расіі, бо там украінцы бамбяць НПЗ. І яшчэ адна навіна, ў Беларусі з'явіўся енот Паласкун. Што гэта і чаму такая навіна можа быць важнай? Усе гэтыя тэмы, апрача, магчыма, енота Паласкуна, я сёння абмяркую з палітолагам і гісторыкам Александром Фридманам. Прывітанне, Александр. Прывітанне, Дима, вітаю. Ну, хіба што вы захочаце пра енота пагаварыць, але я таксама нагадваю нашым гледачам, што мы ў жывым эфіры, вы можете пісаць свае пытанні, пажаданні Александру, мне, каму заўгодна, але культурна, ветліва. Ласка, рабіце гэта ў наш чат. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце лайкі і будзьце падчас усёй нашай трансляцыі, гэта амаль штогадзіна. Мы пераходзім, Александр, да першай тэмы. Нарвежскі Нобелевскі камітэт сёння вырашыў прысудзіць Нобелевскую прэмію міру 2025 года апазіцыйнай лідарцы і дэмакратычнай актывістцы Марыі Карыне Мачада з Венесуэлы за яе нястомную працу для падтрымання дэмакратычных правоў народа Венесуэлы і за яе барацьбу за справядлівы і мірны пераход ад дыктатуры да дэмакратыі. Так гаворыцца ў заяве Нобелевскага камітэту. Глядзіце, Александр, цягам 25-го года гучалі прапановы уганараваць гэтай прэміі прэзідэнта США Дональда Трампа. Чаму, на вашу думку, ўсё ж такі не ён? Ён кажа пра тое, што спыніў, здаецца, 7 войнаў. Я думаю, что гэта, конечно, прынцыповае рашэнне Нобелевскага камітэта, бо, як вядома, Трамп сябе прапаноўваў, усе там казалі, быў пэўны ціск, палітычны ціск, ён аказваўся на камітэтах, гэта відавочна, калі прэзідэнт США сам заяўляе пра свае амбіцыі. Ну, дык, конечно, камітэту нейкім чынам да гэтага трэба прыслухоўвацца, нейкім чынам на гэта трэба рэагаваць. Ну, вось яны вырашылі паказаць сваю самастойнасць, і таму Трамп гэтую прэмію не атрымаў, але адначасова, як мне падаецца, быў ўсё ж такі пошук такой кандыдатуры, но якая прынамсі незадаволенасць Трампа хаця б у нейкай ступені залагодзіць. Гаворка ідзе пра Венесуэлу, краіну, якой Трамп апошнім часам шмат займаецца, якой кіруе дыктатар Нікалас Мадура, і Трамп ужо неаднаразова заяўляў, што амерыканцы гэтым урадам незадаволены, што гэта і звязана з наркотыкамі і іншымі гісторыямі, так што там відавочна, што амерыканскія ўлады пэўныя намаганні робяць для таго, каб Мадура свае ўлады пазбавіўся, і вось тут атрымлівае Нобелевскую прэмію чалавек, які з'яўляецца гэтай фактычна сімвалам барацьбы з дыктатурай у Венесуэле, як у часы Чавеса, так і ў часы Мадура. Так што гэтае рашэнне, я думаю, была ў пэўным сэнсе накіравана і на тое, каб, ну, прынамсі паспрабаваць супакоіць Дональда Трампа. Падобныя вельмі сітуацыі Венесуэлы і Беларусі, таму што і там дэмакратычныя лідары, гэта жанчыны, і там свабоды няма. Але чамусьці прэмію далі, напрыклад, венесуэльскай лідарцы, а не беларускай, хаця таксама у Беларусі дыктатура, яшчэ і шмат вельмі падабенства. Чаму, на вашу думку, не Святлана Ціханаўская? Мне падаецца, што вось уже, конечно, калі тут рэтроспектыўна разважаеш і спрабуеш разумець логіку Нобелевскага камітэта, спадарня Мачада, безумоўна, не была сярод фаварытаў. Калі там паглядзець рознае, што там было перад вручэннем прэміі у букмекераў, ну, яе амаль ніколі нават у дзесятцы не было сярод тых, хто можа атрымаць. Бок, у пэўным сэнсе гэта сенсацыя. З другога боку, кожнае рашэнне Нобелевскага камітэта гэта альбо рашэнне на карысць нейкай арганізацыі, альбо рашэнне на карысць пэўнай асобы, ну і таксама на карысць пэўнага рэгіёну. У апошнія гады цікавасці, асаблівай цікавасці да Паўднёвай Амерыкі не было. То ўжо працяглы час не было Нобелевскіх прэміяў, звязаных менавіта з Паўднёвай Амерыкай. Што тычыцца Беларусі, ну, некалькі гадоў таму гэтую Нобелевскую прэмію атрымаў Алесь Бяляцкі. І назіраецца з боку Нобелевскага камітэта ўсё больш і больш такая тэндэнцыя адыходзіць ад падзей
дзеяў на захадзе, не рабіць захадацэнтрычныя рашэнні. Так што ў гэтым сэнсе выбар на карысць спадарні Мачада ён лагічны. Я не выключаю нават, што і разглядаліся, бо пэўнае падабенства і яно паміж Мачада і Ціханаўскай сапраўды прысутнічае. Магчыма, і Ціханаўская гэтым разам належала да бліжэйшага кола фаварытаў. Ну, выбар быў зроблены на карысць Мачада, усё ж такі улічваючы яе дзейнасць у барацьбе з дыктатурай у Венесуэле. Гэта пэўны імпульс у напрамку Паўднёвай Амерыкі. Ну і, канешне, як мне падаецца, усё ж такі пэўны рэверанс у бок Дональда Трампа, што так, гэта не Дональд Трамп, гэтым разам, прынамсі, не Дональд Трамп, але чалавек, які Трампу павінен, да якога ён павінен, хутчэй за ўсё, у сённяшняй сітуацыі ставіцца, хутчэй за ўсё, пазітыўна. Давайте зараз зменім тэму, не пра Нобель, паговорым пра Святлану Ціханаўскую. У сераду стала вядома, што Літва змяншае ўзровень аховы яе офісу і самой Святланы Ціханаўскай. Для каманды Ціханаўскай гэта стала нечаканасцю. Паводле крыніц «Свабоды» супрацоўнікі офісу беларускай дэмакратычнай лідаркі паведамілі прадстаўнікам урадаў заходніх краін, што Святлана Ціханаўская засталася без асабістай аховы. Была знятая ахова штаб-кватэры ў Вільні, што прымусіла большую частку каманды офісу перайсці на дыстанцыйную працу. Ціханаўскую таксама папярэдзілі, што цягам 2-3 тыдняў ёй належыць пакінуць жыллё, дзе яна была пад аховай апошнія 5 гадоў. Александр, што, на вашу думку, гэта значыць? Чаму Літва на такі крок пайшла? Тут трэба адзначыць, што ў Літве ёсць пэўная грамадская думка, і вось гэтая незадаволенасць выдаткамі ў напрамку офіса, яна ж у літоўскіх сацыяльных сетках і ў літоўскай медыйнай прасторы яна прысутнічала, што вось у такія цяжкія часы Літва выдаткоўвае грошы, і што і задавалася таксама пытанне, а што гэта дае, у чым карысць Літвы. Тут трэба адзначыць, што за апошнія 5 гадоў стаўленне да Беларусі, ну і таксама да беларусаў у Літве і ў іншых краінах Балтыі змянілася грунтоўным чынам. У 2020 годзе гэта была сімпатыя да дэмакратычнага руху у Беларусі, да пратэстоўцаў, для тых людзей, якія змагаюцца за свабоду і дэмакратыю ў Беларусі. У 2025 годзе Беларусь успрымаецца, дарэчы, напэўна, і беларусы успрымаюцца як тыя, хто звязаны з тым рэжымам, які разглядаецца Літвой як пагроза, нават пагроза бяспецы і пагроза, напэўна, існаванню Літоўскай рэспублікі як незалежнай дзяржавы. Ну і таксама 25 год і зусім іншы ўплыў Святланы Ціханаўскай, яе атачэнне на сітуацыю ў Беларусі. Так што ўвесь гэты кантэкст, ён для Ціханаўскай і для беларускіх дэмакратычных сілаў у Літве быў неспрыяльны. Гэта хутчэй усё ж такі пытанне, перш за ўсё, унутрыпалітычнае. Як там сур'ёзныя канфлікты палітычныя назіраюцца, сур'ёзная палітычная барацьба, ну вось і ў гэтым кантэксце выкарыстоўваецца гэтае пытанне, звязанае з офісам. То бок прадэманстраваць, вось мы зніжаем выдаткі. Калі ўсё ж такі паглядзець на тыя сумы, якія выдаткоўваюцца, ну такімі сур'ёзнымі іх назваць насамрэч нельга. Так што рашэнне, ці яно канчатковае, ці яно яшчэ будзе зменена, гэта пытанне адкрытае. Калі паглядзець на гэта з пункта гледжання Літвы, вось я задаю себе пытанне, ну а што здабудзе Літва, калі ў рэшце рэшт офіс не зможа працягваць працу з вось гэтых тэхнічных, але вельмі важных пытанняў і перабярэцца, напрыклад, у Варшаву альбо ў іншую краіну Еўразвяза. Думаю, што з гэтым праблемаў-то не будзе. Краінаў гатовых прыняць офіс Ціханаўскай, іх, я думаю, будзе немало у Еўропе. Што атрымае Літва? Палепшацца стасункі з Лукашэнкам? Наўрад ці яны палепшацца істотна. Магчымы там нейкія эканамічныя падвышкі? Таксама не. Тыя грошы, якія ў рэшце рэшт не будуць выдаткоўвацца, ну гэта не вырутае літоўскі бюджэт, зразумела. Так што ў гэтым сэнсе рашэнне безвідавочных плюсаў для Літоўскай рэспублікі. Ну, паглядзім, ці яно канчатковае, ці ўсё ж такі яно будзе ў рэшце рэшт зменена. Наконт грошай, там увогуле была інфармацыя пра тое, што ахова так спансаравалася літоўская дзяржава, але ўсё ж такі сама праца фонду, дакладней офісу
Святлана Ціхановская все ж таки іншымі структурамі еўрапейскімі. Я, дарэчы, запытаўся перад нашым сённяшнім эфірам у дарацы Ціхановска Дзяніса Кучынскага, які адказвае, дарэчы, за пратаколу яе. Што ўсё гэта азначае? Маю на ўвазе, гэта змена статусу аховы, што было і што будзе. Давайте паслухаем і пазней вернемся. Зараз мы чакаем дадатковай інфармацыі ад нашых літоўскіх партнёраў, як будзе уладкавана новая сістэма аховы і бяспекі. Вось, але незалежна ад гэтага Святлана Ціхановская працягвае, ейны офіс працягваюць сваю працу, працягваюць выконваць свае абавязкі, то бок не мяняецца ейны там планы, календар, сустрэчы, все запланаваныя мерапрыемствы. Мы працягваем працу для Беларусі, барацьба працягваецца. Вось, зараз чакаем проста вось дадатковай інфармацыі, потым як будзе уладкаваны новая сістэма бяспекі. Вось, і да, і просто на дадзены момант частка людзей пакуль пераведзена на дыстанс, пакуль мы вось не атрымалі дадатковай інфармацыі. Вось. Але зноў-такі запэўніваю, што праца працягваецца, нічога не мяняецца у фармаце, у тым, што мы працягнем выконваць абавязкі і працаваць, не гледзячы на ніякія абставіны, не гледзячы ні на што. Была інфармацыя, што офіс фізычна прыпыняў на некаторы час працу, і як сітуацыя выглядае зараз, Дзяніс Кучынскі адказвае. Мы зараз толькі учора вярнуліся з Брюсселя в Літву. Зараз будзем праводзіць кансультацыі з літоўскімі калегамі пра новую сістэму. Зараз у офісе працуе аперацыйная каманда, вось, а іншая частка людзей на дыстансе. Я думаю, што вось цягам нейкіх бліжэйшых дзён мы зразумеем вось пра эту новую сістэму больш дэтальна, і тады пасля будзем глядзець, як будзе уладкавана фізічная праца офіса. Але зноў-такі падкрэсліваюся, астатнія івенты, мерапрыемствы, сустрэчы, працуем у гэтым, як было запланавана, то бок все ў гэтым сэнсе у парадку. І апошняе пытанне да Дзяніса Кучынскага: ці думае офіс Ціхановскай пераязджаць з Літвы, напрыклад, у Польшчу? Зараз глядзім, як будзе уладкавана новая сістэма, вось, як яна будзе развівацца, і будзем глядзець, як будзе працаваць далей офіс. Мы вяртаемся да размовы з Александром Фрідманам, гісторыкам і палітолагам. Александр, на вашу думку, ці павінна паўставаць пытанне наконт пераезду офісу в іншую краіну? Хутчэй гаворыцца пра Польшчу, яна вельмі прыязная да беларусаў, тым больш адтуль жа гучалі прапановы пераязджаць раней яшчэ, і таксама пра Чэхію раней ішла гаворка. Тут ізноў жа тут пытанне бяспекі, як гэта будзе арганізавана, калі бяспека Ціхановскай не будзе гарантавана на належным узроўні, і таксама бяспека у сэнсе працы офіса, бо зразумела, тут такія рэчы неабходны, і дарэмна думаць, што офісам і іншымі структурамі не цікавяцца адпаведныя службы ў Беларусі. Канешне, усё гэта ёсць, і калі адпаведнага ўзроўня бяспекі няма, то нармальна працаваць сапраўды вельмі цяжка. Калі гэтага не будзе, я сябе цалкам магу уявіць, што будзе прынята рашэнне пра пераезд в Польшу, Чэхію, магчыма, у іншыя краіны. Што тычыцца Чэхіі, не ведаюць, як паставіцца сённяшні новы ўрад, які будзе ўрад Чэхіі да гэтай тэмы, але ізноў жа я не бачу, каб гэта стала сур'ёзнай праблемай. Хапае у Еўропе краінаў, якія гатовы прыняць Святлану Ціхановскую і яе офіс. Тым больш, што калі паглядзець на кошты, колькі грошаў выдаткоўваецца еўразвязам на існаванне гэтых структураў, гэта ў параўнанні з тымі рознымі праектамі ў розных краінах, якія фінансуе еўразвяз, тут гаворка не ідзе пра вялікія кошты. Напярэдадні эфіру я пагаварыў таксама пра гэтую сітуацыю з літоўскім палітолагам Віцесам Юрконісам. Я спытаўся ў яго, ці гэта прыкмета таго, што Літва канцэптуальна цяпер ужо мяняе стаўленне да беларускага пытання. Давайте послухаем его. Думаю, что это не меняет основного направления литовской внешней политики. В принципе, что говорит руководство Литвы, что это более техническое решение, но, конечно, это
чуток стало сюрпризом для некоторых, даже деятелей внешней политики. Для некоторых это кажется неким симптомом. Мы точно понимаем, что белорусский режим и кремлевские всякие боты будут использовать это и представлять это как какое-то там изменение всего курса. Но так, как говорит министр иностранных дел, как говорит люди, которые занимаются внешней политикой в Сейме, литовская поддержка, солидарность там, с политзаключенными, с репрессированными людьми, санкционная наша политика, политика по линии международной отказанности и всех вопросах международной ответственности, она не меняется. Плюс предложение само это не снять, а поменять тип охраны, но опять это вопросы технического плана. За гэтую ахову крытыкуюць акурат саму Светлану Ціхановскую, называецца лічба ў мільён еўра, якая нібыта ішла на гэтую ахову, але пытанне, ці жадала гэтага сама Ціхановская, ці патрабавала на гэтую ахову. Віце Юрконис. Это был не вопрос какого-то комфорта и роскоши. Большинство этих вещей, там, как там VIP-залы при путешествии, это не был никакой заказ от офиса, а это было то, что делает работу литовской охраны более простой. И это были ихние требования, ихние правила игры. И так что, ну, да, имеет место некий местный популизм, но это никак не меняет того, что литовская внешняя политика остается непоколебимой. Ці літоўскае грамадства цяпер больш негатыўна ставіцца да Беларусі і, магчыма, новы ўрад абапіраецца, у тым ліку на гэтае грамадскае меркаванне. Гэта апошняе пытанне да Віце Юркониса. Солидарность, она, по сути, не исчезла. Люди понимают, что в Беларуси режим. Я там писал про это, что не попутать берега. И тут путают берега, мне кажется, иногда и белорусские демократы. Да. Есть наверняка часть этого, и это не про Светлану Тихановскую лично, но про белорусов, которые иногда там из Варшавы вещают про какую-то якобы злобную Литву и так далее, которая там делает какие-то ограничения, потому что вот простые белорусы. Этого очень много есть в последнее время, где люди не смотрели на факты, где, сколько, чего помогает Литва, и иногда даже по линии белорусской пропаганды вещали. И я думаю, что был и момент усталости, был и момент того, что сейчас приоритет, конечно, номер один – это поддержка Украине. И это понятно, я думаю, что никто с этим не может спорить. Гэта быў літоўскі палітолог Віцес Юрконис, а са мной у студыі зноў Александр Фридман. Я нагадаю таксама нашим гледачам, што вы можете пісаць усё, што вы хочаце у рамках ветлівасці і культуры ў наш чат на Ютубе. А мы, Александр, давайте перайдзем да іншай тэмы. Яна звязана таксама з Ціхановскім Сергеем. 30 верасня споўнілася 100 дзён з моманту выхаду яго з турмы. Былы палітвязень, падсумоўваючы свае 100 дзён на волі, прызнаў, што зрабіў памылкі. Што гэта канкрэтна было, мы зараз з вами пра гэта пагаворым, бо сам ён не сказаў, што гэта за памылкі, але расказаў пра свае планы. Давайте паглядзім коротко эту цитату и вернемся в студию. Я вижу, куда все идет. Я осознаю длину пути и планирую свои действия стратегически. Понимаю, что без союзников нам не победить. Я принял решение выучить английский, чтобы говорить с западными политиками на одном языке и отстаивать интересы белорусов. Я хочу и буду независимым и самостоятельным. И я верю, что люди оценят, что у меня есть свое собственное мнение. Для меня это важно. Живе Беларусь!
Александр, з гэтага роліка вынікае, што Сергей Ціхановскі прыняў рашэнне вывучыць ангельскую мову. Абяцанні яго былі, калі ён выйшаў, іншыя, і ніхто яго за язык не цягнуў. Скажыце, якую вы памылку Ціхановскага лічыце самай важнай за гэтыя 100 дзён? Ну, зноў жа, вывучыць ангельскую мову, каб ёй карыстацца і напрамую размаўляць з заходнімі партнёрамі, ды не толькі з заходнімі партнёрамі, гэта вельмі важная і слушная кампетэнцыя для беларускага палітыка, для любога палітыка, таму гэта можна толькі падтрымаць. Что тычыцца памылак Ціхановскага, я б тут сказаў бы, мне цяжка тут адзначыць якую-небудзь вось канкрэтную памылку, якая была. Хутчэй за ўсё гэта тое, што ён, і гэта па-чалавечы абсалютна зразумела, і на ўзроўні эмоцый гэта абсалютна зразумела, тое, што ён, вось апынуўшыся на волі, ён рабіў заявы, вось якімі вось дэманстраваў тое, што вось перамены могуць адбыцца досыць хутка. Ён, можа, і не казаў гэта такім чынам, але вось заўсёды падкрэсліваў, вось я на волі, я ведаю, што рабіць, калі вы мяне падтрымаеце, мы выйдзем на той шлях, які патрэбны, і ў нас будуць адпаведныя поспехі. Тое, што чалавек, апынуўшыся на волі пасля столькіх гадоў за кратамі, хоча нешта зрабіць і хоча дамагчыся гэтага як мага хутчэй, ну, гэта зразумела. З пункта гледжання стратэгіі, канешне, гэта, напэўна, былі не самыя лепшыя заявы. Але калі выйшаў Ціхановскі, сёння, я казаў і раней гэта, і сёння магу толькі паўтарыць, кожны чалавек, у тым ліку і палітык, робіць памылкі. Да гэтага трэба ставіцца адпаведным чынам. Памылкі, яны належаць да палітыкі, яны з'яўляюцца часткай палітыкі. Вельмі важна, калі чалавек над сваімі памылкамі рэфлексуе і пагаджаецца з тым, што ён гэтыя памылкі зрабіў і хоча гэтыя памылкі выпраўляць. Ён вельмі актыўным быў за гэтыя 100 дзён. Вот ён знаходзіцца зараз, я так разумею, в Злучаных Штатах, ён там са штата ў штат падарожнічае, запісвае відэа, свой канал ён актываваў, ён там дзяліўся падчас гэтага роліка, таксама, што ёсць каманда, 500 чалавек, а вот вы лічыце, які галоўны здабытак ягоны за гэтыя 100 дзён? Я думаю, што адзін з галоўных здабыткаў гэта тое, што ён у пэўнай ступені вярнуў цікавасць да беларускай палітыкі, бо ўсё ж такі ён чалавек вядомы, яго памятаюць людзі ў Беларусі, якія яшчэ не забыліся пра 20-й год і кантэкст 20-го году, то бок тое, што ён вярнуўся, і гэта было бачна і па цікавасці, і прагляды стрымаў з Ціхановскім. Ён вось такую цікавасць да яго пэўная захоўваецца. І за яго дзейнасцю сочаць, напэўна, можа, не так шмат людзей у Беларусі, а ўсё ж таки ёсць людзі, якія сапраўды па-ранейшаму сочаць. За ім сочыць і беларуская дзяржаўная прапаганда. Яна адсочвае фактычна кожны ягоны крок. Значыць, бачыць у ім такога ворага, да якога ставіцца з цікавасцю, інакш чаго ж тут асабліва сачыць. Але ізноў жа, гэта эфект, які з часам ён будзе знікаць. Я думаю, што большасць людзей ўжо прызвычаіліся да таго, што Ціхановскі знаходзіцца на волі, робіць рознага кшталту заявы. Так што думаю, што цяпер ад яго тыя, хто цікавіцца ім ягонай дзейнасцю, чакаюць ад яго большага. Ну і тут, канешне, паўстае гэтае пытанне, калі не памыляюся, Святлана Ціхановская сама пра гэта казала, што Ціхановскі, мусіць вырашаць, у якім напрамку ён будзе рухацца. Ён хоча быць палітыкам, адыгрываць палітычную ролю, альбо ўсё ж таки быць такой медыйнай фігурай. А вот вы самі, які адказ на гэта пытанне далі? Вы як і палітолог, як гісторык, назіраеце за тым, як ён сябе паводзіць таксама і паводзіў раней? А мне падаецца, што ён для сябе менавіта вось такога, ён на гэта пытанне не адказаў. Ён імкнецца быць і медыйнай фігурай, і ён імкнецца быць палітыкам. Гэта раз-пораз гэта працуе з палітычнага пункту гледжання досыць добра, бо той жа прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп, ён, як мы бачым, ён і медыйная фігура з аднаго боку, з другога боку, і быў заўсёды медыйнай фігурай, з другога боку ён палітык. У гэтым сэнсе у мяне
склалася такое ўражанне, што Ціхановскі нават у пэўнай ступені Трампам захапляецца. Можа, я памыляюсь, у меня просто склалася такое ўражанне. І вось гэтыя метады Трампа вывучае, што атрымліваецца ў Трампа сапраўды. І гэта атрымлівалася яшчэ тады, калі ён не займаў прэзідэнцкую пасаду. Кожнае сваё з'яўленне на публіцы, кожны свой месседж зрабіць вялікай тэмай. Вось гэта ў Трампа сапраўды атрымліваецца. У Ціхановскага ў пэўнай ступені таксама атрымліваецца. Так ці інакш, калі там сочыш за падзеямі ў Беларусі, то читаешь навіны, дык вельмі часта бачыш, а вось Сергей Ціхановскі выказаўся на тэму тую ці іншую такім чынам, альбо зрабіў нешта такое. То бок пакуль у яго гэта атрымліваецца быць адначасова і палітычнай фігурай, і медыйнай фігурай. У прынцыпе, канешне, у класічным сэнсе калісьці трэба вызначыцца, но зараз медыі і палітыка яны настолькі перасякаюцца, што магчыма Ціхановскі застанецца з аднаго боку і блогерам, медыйнай фігурай, і таксама будзе адыгрываць палітычную ролю. Магчыма, вы бачылі цытату Міколы Дзядка, вызваленага недавно палітвязня, анархіста. Ён казаў пра тое, чаму вызваляць гэтых людзей, которых вызвалілі. Ягоная версія, што вызваляе тых, хто на думку спецслужбаў, улады ў Беларусі мог бы пасварыць дэмакратычныя сілы. Калі вызвалілі Сергея Ціхановскага, гаварылі тое самае многія. Вот Павел Усаў сказаў пра тое, што гэта будзе азначаць канец офісу Ціхановскай. На вашу думку, ці ўносіць вось Сергей Ціхановскі нейкі падзел паміж апазіцыяй, ці шкодзіць ён таксама офісу Святланы Ціхановскай? Я ў гэтым упэўнены, што менавіта тут была такая, разлік быў менавіта на тое, каб пасварыць. Ну і што значыць упэўнены? Беларускія ўлады, яны ж асабліва гэта не хаваюць. Калі там проста прасачыць, што яны пішуць і кажуць наконт Ціхановскага, дык мэты досыць празрыста выглядаюць. Да і сам Лукашенко выказваўся на гэты конт. І можа рашэнне выпусціць Ціхановскага было звязана непасрэдна з тым, што Лукашенку упэўнілі, альбо Лукашенку спадабалася ў рэшт вось гэтая ідэя пасварыць. Думаю, што рашэнне выпусціць Ціхановскага яно было зусім непростае для Лукашэнкі, непростае таму, што гэта сапраўды асабісты вораг. Прычым адзін вось такіх топавых ворагаў. І вось такога чалавека выпусціць на волю, гэта для такога палітыка і такога помслівага чалавека, як Лукашенко, гэта досыць складана. Што тычыцца агульных вынікаў, калі яны разлічвалі на тое, што праз дзейнасць Ціхановскага альбо праз амбіцыі Ціхановскага офіс Ціхановскай будзе знішчаны, і што гэта вельмі адмоўна адаб'ецца на дзейнасці Святланы Ціхановскай, я думаю, што вось тут яны кардынальна памыліліся. Але былі розныя рэчы, дзе сапраўды паводзіны Ціхановскага, з майго пункта гледжання, былі контрпрадуктыўнымі. У якасці вось такого канкрэтнага прыклада могу прывесці гісторыю з інтэрв'ю каналу CNN. У прынцыпе, калі казаць пра ўплыў каналу CNN у Злучаных Штатах на дадзены момант, ён абмежаваны, скажам прама, асабліва на кіруючую сёння адміністрацыю. З другога боку, вядома, што і нават Дональд Трамп выкарыстоўвае CNN у сваіх мэтах, калі ён хоча звярнуцца да пэўнай аўдыторыі. Так што вось тут казаць, што мы не будзем размаўляць з CNN, паколькі гэта не той канал, які глядзіць Трамп, ну, гэта з майго пункта гледжання памылка. Беларускія дэмакратычныя сілы павінны выкарыстоўваць кожную магчымасць, каб даводзіць свае пазіцыі. І ўсё ж такі CNN на сусветным медыйным полі далёка не апошняя кампанія. Гэты падзел, пра які я кажу, у дэмакратычных сілах, ён не толькі існуе і існаваў з Сергеем Ціхановскім. Зараз у выразным робіцца гэты падзел па прыкмеце ідэі-дыялогу з рэжымам Лукашэнкі. Перамовы падтрымліваюць чальцы, напрыклад, каманды Віктара Бабарыкі, Іван Краўцоў, адзін з такіх яскравых прадстаўнікоў, былы супрацоўнік офісу Ціхановскай Валер Кавалеўскі, гэта былы супрацоўнік МЗС Беларусі. На падобных пазіцыях стаіць, напрыклад, і Зенон Пазняк. Яны перакананыя, што толькі так можна вызваліць палітвязняў і спыніць ссоўванне Беларусі ў бок Расіі. Заціск на рэжым
Далей выступае офіс Ціхановскай, народнае антыкрызіснае ўпраўленне Паўла Латушкі, такая арганізацыя як Белпол, якая лабіруе санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Александр, адкуль увогуле ўзяўся гэты падзел і чаму ён такі важны? Гэта насамрэч класічная ідэя і класічны канфлікт сярод палітыкаў, якія знаходзяцца ў эміграцыі. Калі ты палітык, займаешься палітыкай, знаходзячыся ў эміграцыі, твае магчымасці ўплываць на становішча ўкраіне, з якой ты паходзіш, вельмі абмежаваныя. І ў пэўны момант тебе застаюцца гэтыя две опцыі: альбо ціснуць і тым самым праз ціск чагосьці дамагчыся на тваёй радзіме, альбо паспрабаваць наладзіць нейкі дыялог. Калі мы паглядзім, напрыклад, на іранскую апазіцыю, іранскіх апазіцыянераў, дарэчы, таксама венесуэльскіх апазіцыянераў, пачыналі сёння з Венесуэлы, якія знаходзяцца за межамі краіны, у іх тое ж самае пытанне: што мы робім? Мы імкнемся ціснуць праз сусветную супольнасць, альбо мы шукаем магчымасці да дыялогу. І тут назіраецца аднолькавыя тэндэнцыі. Як Мадура разам з аятоламі не жадае размаўляць з іранскімі апазіцыянерамі і венесуэльскімі апазіцыянерамі ў выпадку Мадуры, тая ж самая сітуацыя назіраецца ў выпадку Лукашэнкі. Мы можам, канешне, доўга размаўляць, весці дыскусію з маральных пунктаў гледжання і іншых, но для мяне тут бракуе абсалютна канкрэтнай рэчы. Я не бачу з боку Лукашэнкі жадання з кімсьці размаўляць. Каб Лукашенко выказаўся пра тое, што ён гатовы да дыялогу, тады можна было б сярод дэмакратычных сілаў весці не толькі тэарэтычную, але і практычную дыскусію. Александр, ён-то гаворыць, што ён гатовы да дыялогу з працаўнікамі так званага рабочага класу на заводах, на фабрыках. Ён толькі з такімі гаворыць. Так чаму тады гэта частка апазіцыі так далей налягае на тым, каб гэты дыялог адбыўся, калі, здаецца, няма самага важнага зацікаўленага боку? Гэта мяне сапраўды здзіўляе. І калі яны сыходзяць з таго, што Лукашенко гатовы да дыялогу, і можна гэта прадэманстраваць, ягоную гатоўнасць, альбо там нейкія выказванні правесці, хаця б правесці нейкія доказы таго, што супрацьлеглы бок гатовы для дыялогу, тады можна, канешне, вельмі сур'ёзна гэта абмяркоўваць. І сапраўды адно ж не выключае другога. Можна весці дыялог, а можна таксама, і гэта чым больш багацейшы ў табе арсенал палітычны, гэта і ціск, і дыялог, і іншыя магчымасці, то бок не толькі пернік, але і бізун. Калі ў цябе ўсё гэта ёсць, і ты з гэтым арсеналам выходзіш, тады ў цябе найлепшыя шансы чагосьці сапраўды дасягнуць. Праблема, як мне падаецца, у іншым. Сёння мы ў такім становішчы, што не тыя прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, якія прапаноўваюць дыялог, але і таксама і тыя, хто прапаноўваюць санкцыйны ціск, не тая і не іншая фракцыя не ў стане істотна паўплываць на тое, што адбываецца ў Беларусі. Давайте просто звернемся да заяваў амерыканскага боку. Мне падаецца, генерал Келах гэта ўсё патлумачыў досыць адкрыта і не саромеючыся. Людзі ў Беларусі выйшлі на волю таму, што Злучаныя Штаты, не тое, што Злучаныя Штаты змагаліся за тое, каб гэтыя людзі выйшлі. Яны выйшлі як такі дадатковы эфект кансультацыяў паміж Лукашэнкам і амерыканцамі. І тут гэта яшчэ раз паказвае, што магчымасць сапраўды дасягнуць гэтых мэтаў і з боку прыхільнікаў дыялогу, і з боку прыхільнікаў санкцый, яна, так бы мовіць, вельмі абмежаваная. З аднаго боку, тыя, хто прапаноўваюць Лукашэнку дыялог, пакуль не бачна, што Лукашенко да гэтага дыялогу гатовы. Што тычыцца тых, хто прапаноўвае санкцыі, санкцыямі таксама ўсё досыць зразумела. І Злучаныя Штаты, і Еўропа прымаюць санкцыі супраць той ці іншай краіны, зыходзячы перш за ўсё з уласных інтарэсаў. Уласныя інтарэсы заўсёды на першым месцы, а ўласныя інтарэсы не заўсёды, мякка кажучы, супадаюць з інтарэсамі дэмакратычных палітыкаў, якія дзейнічаюць у эміграцыі. Пра санкцыі. Ніякага змяншэння санкцый, пакуль Беларусь рухаецца ў бок таталітарызму. Артыкул з такім заклікам апублікаваны на сайце European Democracy Hub. Яго аўтары пішуць, што усялякі псеўдадыялог з афіцыйным Менскам цяпер быў бы стратэгічнай памылкай. Замест гэтага правільна было б упарта падтрымліваць усё,
што робяць беларусаў беларусамі, пішуць аўтары. Аўтары гэта, дарэчы, заходнія аналітыкі, але там ёсць адзін беларус, гэта Рыгор Ніжнікаў, старэйшы навуковы супрацоўнік фінскага інстытута міжнародных адносін, ён у нас часты госць. Санкцыі працуюць, а дыялог іх падрывае, так яны пішуць. Александр, але ці так гэта, калі іх вызвалілі, вы самі сказалі, падчас размовы, дакладней пасля размовы Трампа і Лукашэнкі? Люди были вызвалены падчас размовы Трампа і Лукашэнкі, падчас дыялогу паміж беларускімі ўладамі і Вашынгтонам, але зноў жа вызваленне палітзняволеных яно не было асноўнай мэтай амерыканскага боку. Амерыканскі бок кажа, што яму патрэбен на дадзены момант канал сувязі, дадатковы канал сувязі з кіраўніцтвам Расійскай Федэрацыі. Александр Лукашенко выкарыстоўваецца ў якасці гэтага каналу. Лукашенко з свайго боку так зацікаўлены ў паляпшэнні стасункаў з амерыканцамі. Таму і вызваленне палітвязняў гэта была інвестыцыя з боку Лукашэнкі, каб палепшыць стасункі, каб палепшыць адносіны, каб увогуле вярнулася вось гэтая атмасфера даверу паміж бакамі. І для гэтага Лукашенко гатовы быў пайсці на пэўныя крокі. З пункта гледжання еўрапейскага, давайте паглядзім на гэтую сітуацыю сапраўды толькі з пункта гледжання прагматычна еўрапейскага. Што можа даць сёння еўрапейцам дыялог з Лукашэнкам? Еўрапейцы на дадзены момант не зацікаўлены ў перамовах з Расійскай Федэрацыяй. Ніхто на захадзе сур'ёзныя перамовы зараз весці з Расіяй не збіраецца, бо вядома, што умовы, на якіх Расія жадае весці дыялог, яны для еўрапейцаў цалкам непрымальныя. То бок Лукашенко, як такі дадатковы канал інфармацыйны, ён не патрэбны. Што яшчэ можа прапанаваць Лукашенко еўрапейцам? Спыненне міграцыйнага крызісу? Магчыма, але і гэта не факт, што гэта сапраўды тое рашэнне, якое прымае сам Лукашенко. У астатнім ён можа прапанаваць палітвязняў, але тут трэба ўлічваць, што тыя санкцыі, галоўныя санкцыі, якія супраць Беларусі ўводзіліся, яны ж не ўводзіліся за парушэнне правоў чалавека у Беларусі, яны ўводзіліся за удзел Лукашэнкі у вайне Расіі супраць Украіны на расійскім баку, за падтрымку гэтай вайны. Штосьці змянілася ў гэтым накірунку? Нічога ў гэтым накірунку не змянілася. Таму, напэўна, з еўрапейскага боку і ніякага сэнсу ў дыялогу з Лукашэнкам няма. Калі дазволіць, я проста вельмі караценька вярнуся да тэмы Літвы і стаўлення Літвы да офіса Ціханаўскай. Я таксама ўпэўнены ў тым, я цалкам пагаджуся з Віцесам Юрконісам, што палітыка Літвы прынцыпова не змяняецца, бо ніхто не збіраецца там весці нейкі дыялог з Лукашэнкам, бо проста ў гэтым не бачуць нейкага сэнсу. Іншае пытанне, што, напэўна, такое ўжо стаўленне да Беларусі з боку літоўскіх уладаў у дадзены момант, што яны ўвогуле не бачаць сэнсу ў тым, каб дапамагаць офісу Ціханаўскай, дадаткова дапамагаць офісу Ціханаўскай, якая з іх пункта гледжання, падкрэслю, асабліва не ўплывае на сітуацыю ў Беларусі. Еще одно пытанне про гэты дыялог. А вы бачыце ўвогуле сярод дэмакратычных сілаў такога чалавека, персону, з якой Лукашенко бы пайшоў на такі дыялог? Ну, прынамсі, я не ведаю, нейкія кансультацыі. Тут пытанне, канешне, метадалагічнае, што мы разумеем па дыялогам. Паразмаўляць? Просто паразмаўляць. Для яго, я думаю, гэта важна. Цалкам упэўнены, што Лукашенко без задавальнення паразмаўляў бы з Зянонам Пазняком. Гэта чалавек, якога ён даўно ведае, да якога ён ставіцца, я б сказаў, ну вось калі мы паглядзім і заявы Пазняка, і заявы Лукашэнкі, і нават вобраз Пазняка у беларускай дзяржаўнай прапагандзе, там куды больш, напэўна, няма іншай фігуры ў дэмакратычных сілах, у шырокім сэнсе ў дэмакратычных сілах, да якой бы Лукашенко ставіўся бы, я не скажу, што гэта прыязна, гэта непрыязнае стаўленне, але ўсё ж такі яно куды лепшае, чым астатніх. Хіба ж Лукашенко Пазняка абражае? Не абражае.
там заявы на ўзроўні Лукашэнкі, яны так выглядаюць досыць нават прыязна. І для Лукашэнкі, як для чалавека ў сталым узросце, я думаю, што яму сапраўды было б цікава сустрэцца з тым чалавекам, якога ён ведае з часоў сваёй палітычнай маладосці. Так, яны заўсёды былі антаганістамі, але тым не менш, думаю, што Лукашенко б з Пазняком паразмаўляў бы, ды і ён жа і сапраўды, мы ж ведаем гэта ад Пазняка, і віншаваў Пазняка з днём народзінаў. Хіба ж ён яшчэ кагосьці з дэмакратычных сілаў віншуе. Так што я сябе такое магу цалкам уявіць, там, што Лукашенко б нават, можа, з Пазняка бы і ў Мінск запрасіў бы і паразмаўляў бы. Не ведаю, наколькі б ён жадаў бы з ім размаўляць там адкрыта, але чаму не? Я магу, вось такую сустрэчу я магу уявіць. Гэта я магу сябе уявіць. Дыялог паміж Лукашэнкам і Латушкам? Не. Дыялог паміж Лукашэнкам і Ціхановскай альбо Лукашэнкам і Сергеем Ціхановскім, ну таксама не. А з Пазняком чаму не? А як вы ацэньваеце вось гэтую, ну, хутчэй тактыку Зенона Пазняка, таму што зразумела, што ён не паважае Лукашэнку ў сваіх артыкулах за многія гады дзесяцігоддзі. Ён крытыкуе яго, называе самай вялікай шкодай для Беларусі ў найноўшай гісторыі. Ну, так это выглядае, пра гэта гавораць эксперты, што гэта такой проста тактычны падыход, каб нечага дамагчыся. Ці спрацоўвае гэта? Гэта спрацоўвае, канешне. Гэта асаблівасць Зенона Пазняка, гэта надае яму палітычную, насапраўды палітычную вагу. Ну, калі мы паглядзім на беларускія дэмакратычныя сілы, то зноў жа рэальны палітычны ўплыў Зенона Пазняка, скажем так, ён невялікі, ён абмежаваны. Ёсць прыхільнікі, безумоўна, у Пазняка ёсць прыхільнікі, яны сустракаюцца ў сацыяльных сетках, яны вельмі пазітыўна выказваюць для іх па-ранейшаму кожнае слово, якое ідзе ад Пазняка, гэта тое, што не абмяркоўваць, то бок пэўная колькасць прыхільнікаў у яго, канешне, ёсць. Але ў адрозненне, напрыклад, ад той жа Ціхановскай, ну і да астатніх, там можна сказаць, і Кавалеўскага, і іншага, у Пазняка вельмі абмежаваны палітычны капітал. У яго няма падтрымкі з боку заходніх партнёраў, няма сур'ёзных заходніх палітыкаў, якія з ім сустракаюцца. Ягоны капітал палягае ў тым, што, напэўна, тэксты, якія піша Пазняк, выказванні, якія ён робіць, яны трапляюць на стол Лукашэнку, і, магчыма, тое, што там Лукашэнка ў гэтым бачыць, яму падабаецца. Так што не падабаецца, альбо ён ставіцца да гэтага спрыяльна. Ну, а чаму не? Калі Пазняк, напрыклад, заклікае адмяніць заходнія санкцыі, альбо абмяняць, калі я не памыляюся, калі не памыляюсь, пазіцыя Пазняка такая, абмяняць заходнія санкцыі на вызваленне палітвязняў. Дык гэта той прынцып, якога прытрымліваецца Лукашенко. А што мы зараз бачым у кантактах Лукашэнкі з амерыканцамі? Лукашенко для таго жадае нешта атрымаць ад амерыканцаў, і вось ён гатовы абменьваць палітвязняў паступова на нейкія амерыканскія пернікі. У гэтым выпадку на адмену санкцый супраць Белаве. А мы давайте зараз зменім тэму, перайдзем да больш прызямлённай тэмы, прызямлённай у Расіі, таму што амаль 40% магутнасцяў расійскіх нафтаперапрацоўчых заводаў прастойваюць зараз, і гэта такі рэкорд. Беларусь у верасні ажно ў 4 разы павялічыла экспарт бензіну ў Расію. Апошнімі тыднямі некалькі расійскіх рэгіёнаў увялі нармаванне і часова замарозілі цэны на паліва праз дэфіцыт папулярных відаў бензіну, выкліканы ударамі дронаў па нафтаперапрацоўчых заводах. Каб пакрыць дэфіцыт, Масква абмежавала экспарт свайго бензіну і дызельнага паліва і павялічыла імпарт паліва з Беларусі. Александр, давайте пагаворым. Выходзіць, што Лукашэнку выгадныя бамбёжкі украінцамі Расіі? Яны рызыкоўныя для Лукашэнкі, таму што ўсё ж такі ён жа ведае, што такое 2+2. Сёння удары наносяцца па тэрыторыі Расіі, каб зрабіць максімальную шкоду расійскім інтарэсам, і Украіна робіць гэта вельмі паспяхова. Трэба адзначыць, і гэта яшчэ, так бы мовіць,
напэўна, толькі пачатак. Яны будуць у гэтым накірунку працягваць. Той же прэзідэнт Зеленскі падкрэсліваў, што гэта будзе прыярытэтны накірунак. То бок, з аднаго боку, для Лукашэнкі гэта сапраўды магчымасць зарабіць дадаткова. Ён як руплівы гаспадар, так бы мовіць, выкарыстоўвае у час вайны кожную магчымасць, каб зарабіць, бо ён ведае, што гэта часовыя эфекты, сітуацыя можа пагоршыцца, эканамічная сітуацыя можа пагоршыцца, і залежнасць Беларусі ад расійскай эканомікі, ад расійскай ваеннай эканомікі сур'ёзная, і, адпаведна, праблемы гэтай эканомікі могуць вельмі хутка стаць сур'ёзнымі праблемамі для Беларусі. Но зараз гэта гісторыя спрыяльная. Так можна зарабіць на гэтым паліве для Расіі. На тым паліве, якое патрэбна Расіі. З другога боку, ён дакладна разумее. І украінскі бок яму, напэўна, адпаведныя сігналы таксама дасылаў. Калі ён будзе паводзіць сябе не так, як гэта патрэбна ўкраіне, будзе павялічваць дапамогу Расіі, больш актыўна дзейнічаць супраць Украіны, ну дык аб'ектам украінскіх атак могуць стаць таксама і беларускія НПЗ. Лукашенко гэта выдатна разумее. І ў мяне, шчыра кажучы, нет упэўненасці, што ён можа забяспечыць большую бяспеку беларускім НПЗ, чым тую бяспеку, якую могуць забяспечыць расійскім НПЗ, расійскія ўзброеныя сілы. Так што ў гэтым сэнсе зразумець, што з такім жа выклікам ён можа сутыкнуцца і ў Беларусі, ён гэта разумее. І чым больш будзе роля ў Беларусі ў забеспячэнні Расіі палівам, тым больш, напэўна, будзе з украінскага боку цікавасць зрабіць нешта такое і супраць беларускіх НПЗ. Іншая справа, што тут Еўропа ёсць, якая не зацікаўлена ў распаўсюджванні вайны на іншыя тэрыторыі. Ну і таксама па-ранейшаму ёсць усё ж такі гэтыя асаблівыя стасункі паміж Лукашэнкам і Трампам. Не думаю, што амерыканцы будуць у захапленні, калі пад удар украінскіх дронаў патрапяць беларускія НПЗ. Калі вось пачыналася гандлёвая вайна паміж захадам і Расіяй, там уводзіліся розныя эмбарга, то гаварылі пра тое, як Беларусь зарабляе на так званых беларускіх крэветках, на авакада, на ўсім іншым, на салютцы беларускай, пра Машэнска так гаварылі. Ці заробіць сапраўды, вось на вашу думку, на гэтым Беларусь? Ці гэта сапраўды нейкая бізнес-жыла, і зараз усе беларусы, асабліва тыя, которые працуюць на гэтым ПЗ, павінны быць шчаслівыя ад таго, што такая сітуацыя? Пытанне ў тым, наколькі гэта будзе працягвацца, наколькі сур'ёзнай будзе сітуацыя ў Расіі. Гэта першыя моманты. Ну і іншыя, такой інфармацыі, канкрэтнай інфармацыі, колькі Беларусь сапраўды зарабляе, тут няма. Магчыма, што там сяброўскія кошты і нешта такое, бо ўсё ж такі у Расіі таксама рэсурсы для таго, каб падтрымліваць беларускую эканоміку, яны абмежаваны. І тут трэба сказаць, што за апошнія гады гэтая дапамога з боку Расіі, яна ішла, яна працягвалась. І, магчыма, Расія чакае ад Лукашэнку, што там будзе ўсё на такім добрым сяброўскім узроўні. Як Лукашенко сам любіць сказаць, падставіць плячо. Так бы мовіць. Так што пакуль я не бяруся ацэніць гэтыя магчымасці, якія адкрыліся, але не выключаю, што яны сапраўды ёсць. Гэтае рашэнне Лукашэнкі зрабіць Беларусь фактычна, беларускую эканоміку, фактычна часткай расійскай ваеннай эканомікі, гэта шмат у чым рашэнне не толькі палітычнае, гэта рашэнне прагматычнае. Лукашенко разумее, гэта выдатная магчымасць зарабіць вось на тым, што зараз ёсць, стаць часткай гэтай ваеннай эканомікі, тым самым падняць эканамічны ўзровень у Беларусі. Лукашенко як матэрыяліст упэўнены, што ў краіне ўсё будзе нармальна, пакуль людзі больш-менш задаволены сваім эканамічным становішчам, пакуль эканамічнае становішча паляпшаецца. Ну вось ён вось гэтую сённяшнюю спрыяльную кан'юнктуру ён імкнецца па магчымасці выкарыстаць з гэтымі метадамі. Але таксама пачуццё вайны становіцца бліжэйшым. Усе беларускія аператары, А1, МТС, Лайф паведамілі на гэтым тыдні, што ў Расіі вялі прымусовую 24-гадзінную блакіроўку мабільнага інтэрнэту і СМС у роумінгу. І вайна ўжо ідзе не першы год.
беларусы по-рознаму адчуваюць. Ну, магчыма, СМС это самае простае, але дроны над Беларусу таксама падаюць. Як вы думаеце, як мяняецца адчуванне вайны беларусамі за гэтыя гады? У які бок, на чыю карысць? З навуковага пункту гледжання, сацыялагічнага асаблівага пункту гледжання, было б сапраўды вельмі цікава гэта параўнаць. Вось параўнаць краіны Балтыі, Польшу, якія вось Польша ў пэўным сэнсе таксама прыфрантавая, не ў пэўным канкрэтна прыфрантавая краіна, краіны Балтыі ў шырокім сэнсе гэтага слова прыфрантавыя краіны, і ў Польшчы і ў краінах Балтыі праводзяцца гэтыя пытанні. Да паўсюдна ў Еўропе яны праводзяцца, яны паказваюць, што ў цэнтральнай, усходняй Еўропе, таксама ў такіх краінах як Германія, адчуваецца вось гэтае пачуццё нестабільнасці, што вось людзі разумеюць, што вайна можа быць усё бліжэй і бліжэй. І гэта бачна, рэагуюць па-рознаму. Але вось гэтае адчуванне небяспекі, што зусім нешта зусім дрэннае, катастрафічнае можа быць зусім блізка, яно прысутнічае. У Беларусі у нас такой магчымасці няма. У Беларусі немагчыма правесці сур'ёзнае сацыялагічнае пытанне, каб паглядзець, як людзі сапраўды ўспрымаюць сённяшнія падзеі. Таму тое, што застаецца, но можна размаўляць з тымі людзьмі, якія жывуць у Беларусі, нешта адсочваць у сацыяльных сетках і іншае. Гэта інфармацыя вельмі цікавая, іншай інфармацыі у нас няма, яе і трэба выкарыстоўваць, але, канешне, ацэніць сапраўдны ўзровень небяспекі, як гэта адчуваюць беларусы, цяжка. Але вось мае ўласныя назіранні, яны паказваюць, што вось гэтае адчуванне таго, што вайна ўсё бліжэй і бліжэй, яно таксама ў Беларусі назіраецца. Але па-ранейшаму, як мне падаецца, ёсць людзі, і іх таксама багата, якія проста імкнуцца ў сённяшняй сітуацыі падзеямі не цікаві, палітычнымі падзеямі не цікавіцца, ведаючы, што калі ты будзеш глядзець там навіны, які б ты не глядзеў, нічога аптымістычнага там не чакае. Так што тых людзей, якія імкнуцца не заўважаць тое, што вайна сапраўды набліжаецца, і гэтая пагроза вайны для Беларусі па-ранейшаму стаецца сур'ёзнай, думаю, што і такіх людзей хапае. Вы кажаце пра недахоп аптымістычных падзей, а ў нас ўсё-такі ёсць адна. Яна звязана з тым, што ў прыродзе Беларусі больш чым праз 35 гадоў зноў зафіксавалі янота паласкуна, але я абяцаў на пачатку, што все-таки мы з вами не будзем гаварыць, это, бадай, трошкі не вашая тэма. Хаця, калі вы чуеце такі сказ, што ў Беларусі вярнуўся праз 35 гадоў енот паласкун, што это у вас выклікае? Ну, это добрая навіна, наколькі я разумею, гэта вельмі, ну, насколькі не ведаю, наколькі вельмі добрая, но добрая навіна. Хтосьці вяртаецца? Вяртаецца. І без камісіі шведа? Бачыце, вяртаецца, і гэта, можна сказаць так, сур'ёзныя дасягненні эпохі Лукашэнкі. Да Лукашэнкі ж не было, а з Лукашэнкам з'явіўся. Дзякуй вялікі. Менавіта ён знік падчас таго, як Беларусю кіраваў Станіслав Шушкевіч. Так вынікае з гэтай вось з дадзеных па датах. Я нагадаю нашим гледачам, што маім госцем сёння быў Александр Фрыдман, гісторык і палітолог. Дзякуй вялікі вам. Мы яшчэ працягнем на 2 хвілінкі нашае выданне. Дзякуй, Александр. Так вось мы вяртаемся да тэмы янота паласкуна, які з'явіўся ў Беларусі праз 35 гадоў адсутнасці. Гэта жывёліна. Вы зараз бачыце на сваіх экранах. Пра вяртанне заявілі заолагі Акадэміі навук. Гэта не толькі такая зоалагічная сенсацыя, але і экалагічны выклік, так мяркуюць эксперты. Сляды жывёлы знайшлі на абалоне ракі Бярэзіны ў Івейскім раёне, а непадалёка фотапастка зафіксавала самога звера. Гэта заморскі госць. Ён здольны наносіць шкоду мясцовым экасістэмам, выціскаючы так званыя абарыгенныя віды. Трэба рэгуляваць яго колькасць і прымаць захады для недапушчэння яго распаўсюджвання. Так што Александр Фрыдман трохі памыліўся, бадай, у сваім прагнозе. У 20 стагоддзі янотаў паласкуноў з Паўночнай Амерыкі актыўна рассялялі ў Еўропе дзеля футравага промыслу. У Беларусі іх выпускалі у прыроду ў сярэдзіне мінулага стагоддзя, але апошніх назіранні ў дзікім асяроддзі былі яшчэ ў 80-х гадах. З таго часу яноты паласкуны лічыліся зніклымі з фауны краіны. Драбяза, але ўсё роўна прыемна. І на гэтым мы завяршаем наше сённяшняе выданне. Нагадаю, што для вас у працы працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Ставце лайкі гэтаму эфіру, пішыце вашыя каментары. Дзякуючы гэтаму наше выданне зможа пабачыць і пачуць і прачытаць як мага больш людзей. Усяго вам самага добрага, бывайце і заставайцеся са свабодай.